Откажи мне, что то спиняє, то вяде уздовж 100 моих листов развитальных мне подказывал дом отболит. И больше не будет отчай горчить, только теперь. Так невыносно замолчать тебе. Откажи мне, что нас трымае, калі ясна ўсё. 100 моих листов нашептала позднее листьё отболит. И больше не будет отчай горчить, только теперь. Так невыносно змолчать тебе. Одночі дихать вольною дай мне, одночі мець свой шлях. Прэч, бо нічога лепшым не стане ад гэтага жалу нас. І на шалях, шалях знов, і на шалях, шалях, шалях знов. И на шалях, шалях знов, так невырашальна у нас. Шалях, шалях знов, так невырашальна у нас. Всем вітанкі-прывітанкі. Ну што, працягваем Silksong, працягваем пакуты, працягваем усё, што можна працягваць. Silksong. OBS. Калі ласка, пакажы нам Silksong. Дзякуй. Так, вось так. Вось так. Ну што, з Богом. Тыц. Тыц. Ой, пам'ятала б я яшчэ, що нам тут рабіць. Зараз. Чатик. Чатик тут.
не ведаю, куди в очі глядять, туди і йду. Ну. Мгм. Ладненько. Вітаю, питати. Таргет? Інтернет? Мені усі... А, так. Бачу. Ай, ну лайно, конечно. Ну, ось зараз виправилась, но я не ведаю. Ну, зараз 7000. Бітрейт. Ратіон працює, як йому подобається, так він працює. Так, ну я тут щось до краю этой локации дійшла. Это не благо. Тут некая автоматично генеруючаяся локація, і тут невідомо куди йти. Ну тут, як сказати, рандомно генерується все. Я не веду, я тут буду ходить, швендаться. А, добре, що я вас забиваю при відео, і я не Ладно, повертаюся. Ні. Пойдем сюда. Я відзначила Новий год, ось. Жива, здорова. Стримлю.
Ну, туда я уже ходила. Ладно, что нам тут побегать? Давай тут. Мгм. М. Вітаю, Льоха. Так. Ні, я боюсь. Тут кудись идти. Ладно, не боюсь, но просто я хочу все как тут уже было. Паусюль. Это литерально. Это здань любить смоктаться, Амалія. Махчимо. Магчыма, тут нешта звязанае з гэтай музыкай, аля калі мы падыходзім да таго выхаду, якой нам патрэбен, там гучней музыка, но для мяне яна тут ну, гучней не становіцца. Яна заўсёды адна. Не адчуваеш яе любви, калі яна цябе смокча? Не. Я адчуваю толькі болю. Ад
страчанай гэтай ад страчанага. Здароўя. Ну, пайшлі сюды. У меня спочатку была надея, что, мабуть, тут неяк змяняецца колер локацыі, што вось ён зараз жаўтаватым стаў. Не ведаю, мне падаецца, што нічога не змяняецца. Такой психичной любви никому не пожелаю. Так. Только что зразумела еще одну штуку, что калі мы вяжемся, то мы можем яшчэ пасля хіла яшчэ один дабл-джамп зрабіць. Падпрыг. Не ведаю, што тут рабіць. Мабыць, мы павінны знайсці нейкі сайт-квест, якой нам дасць нейкі амулет, якой нас тут будзе весці. Ну, то бок шлях адказваць неяк. На дадзены момант, на жаль, нічога. Не крычы. Всё. Ідзем далей. Правда, гэта вялікае пытанне, куды далей. Потому что мы плюс-мінус усё зрабілі, акрамя вось гэтых даставак з Балхарту. Ну, можна іх выканаць, чаму бы не зараз. Як гэта разминка перед сюжетом, где нас будут манать. До речі, хотела подглядеть, мабуть, я могу когось сустрэць зараз у цитаделі. Ну, там же был ось гэты аўтаматон.
ты со мной не хочешь размовлять? Да. Королевская яйка? Что? Давайте спочатку гэты. Пилигрим за Рест. Гэта дзе? Вось гэта тут. То бок нам трэба. А не мішні тут. Угу. Тут право, вверх, право, вверх. Тын-тын-тын, сюди. І падаємо вниз, і тут ми і будемо. Виглядає просто. Мгм. Мгм. Ні! Потім. А, я не туди прийшла ще. Ой, Лейна. Мгм. До речі, тут. Так, это я нам просто перегонить зробить з їх. Ага. Ну, насамрэч, у гэтым ёсць сэнс, каб зрабіць все грошы у вось гэтыя і каб іх не страціць. У мяне інтэрнэт тармазіць. Прабачце. Так, гэтыя каляды. Вось гэтае вось усё. Вельмі дрэнна ўплывае на якасць майго інтэрнэту. Так, яшчэ трошкі. Gennaro. Sento so. Мгм. Sola na bioko. А, мне ще треба заплатити. Ну, вось
Зараз повернувся інтернет. Nesvie. That's imperative. Мгм. That's imperative. Я Вектора. Ну, давайте возьмем. Я на самом деле сюда больше не прыгну, так что... Ну, может там... That's imperative. All you did. Mandoresa. Мгм. Вниз на станцію. І повертаємося. Санклау. Угу. Так, ну тут добре, што яны не па часу не абмежаваны, гэтая дастаўка. Так што магу ли я ўзяць яшчэ адну? Я просто было б добра ўзяць гэту і ў флітопію таксама. То бок сюды дайсці. І потым сюды, тут зусім ужо блізка. Ну ладно. Так, і зноў мы бяжым адсюль да цытадэлі. Угу. Так, по-моему, вось эту шелву. Так, потым сюдымсь. Тут толькі адразу можна направо, потым наверх, потым зноў направо. Потым наверх, і тут направо. Карацей, просто вельмі абярэжна бяжым. Посижу. Я сюда. Так. Все, мне подается, я минулый раз по-іншому бежала. Ну ладно. Хай буде так. Бегче. Ось бы тут был шорткат наверх. Вот так приемно.
Обережненько. Тут. Так, теперь наверх, направо, наверх, направо, наверх, направо. Ты потрапил. И на знание? Почекайте, почекайте. Яна за нас? Вітаю. Вот этого коштувало, каб її тут побачить. Зараз супер-пупер обережно. У нас апошнє життя до... Зверху, мне падаецца, прасцей будзе прабегчы. Отрымалась. Juanita. Ah, Ethos. No, Zobo. Я сама ж была упевнена, что зараз нас развернуть.
М. Давайте возьмем. Ну, ось гэта, наприклад. Але спочатку гэта. Ось гэта. Maskera går. Бедека. Так, ми тут. Сюди. Застався один з самих складаних шляхаў. Гэта вось гэты, толькі яшчэ далей да Флітопіі. То бок мы зараз таксама бяжым, як зараз бяжалі, толькі яшчэ далей. Зноў? Я думала, гэта не бясконцыя, гэта тут бясконцыя дастаўкі, проста набіваць грошы. Ну, не ведаю. Давайте паспрабуем гэта даставіць, мабыць. Грынт. Ну, каралеўскае яйцо гучыць як незвычайнае. Request Queenie Egg of those Eaters of Silk. Для тых, хто ёсць шоу. Гэта вялікая істота. Побач Many Roaches Caged. Насколько я зразумела, все, мне отзначили, слава богу. Ух, ладно, тут направо, наверх, ну, недалеко. Звычайно я больше не буду доставлять, ну, або толькі вось гэта вялікую Флітопію, мабыць, і доставлю. Ну, потым, потому что гэта вельмі падобна да вось гэтай дастаўкі, якую мы толькі што зрабілі. Не-не-не-не-не. Не сёння. Не, мабуть, сёння, но не зараз. Угу. Так, тут наверх.
Да, шляху грешника. Обережненько, как и мои улюбленные собачки. На самый верх. Угу. Добре. Я не пам'ятаю нічого. Угу. Так что не хочу легче. Мне пошкодится. Федастера. Так, сэр, я принесла вам королевское яйко. По запыту кур'ераў Белхарта. Гэта было непростае падарожжа, но істота унутры жыва. Як цудоўна. Толькі падумаць, моя даражэнькая містрес будзе той, хто даставіць гэты каштоўны пакунак. Я хвалявалася за кампетэнцыю гэтых кур'ераў. Мюрфены. Мяне здзіўляе тое, што вы з імі знайшлі сувязь. Цікава тады, мабыць, вы кудысьці ў цемры тут ходзіце пасля таго, калі вы хаваецеся ад мяне. Мой шепот падарожнічае далёка, госпожа. Не хвалюйцеся пра мяне, пра тое, куды я хожу. Все, што я раблю, гэта дзеля вас. І зараз, калі ласка, дайце яе мне, маленькая каралева. З дапамогай гэтага наша гняздо можна будзе расшырыць. Зроблена, наше гняздо стало больш, і маленькая каралева пачынае сваю працу. Я магу расціць больш чагосьці. Вы задаволены, госпожа? Ты добра працуеш, і ты супраць мяне нічога не падняў сваю клішню. Калі так і застанецца, то ў мяне няма ніякай прычыны быць незадаволенай. Тады моя праца працягнецца. Так як я вельмі прысвечаны раб. Belfred.
Ну, завжди таке. А, бачите, ростіть. Чекайте, мені цікаво. Вау, то бок з гэтым аксесуарам яна лепш грае, гучней, і яны больш інфы даюць. Цікава. Да, Фенестра. Θεθεαμή, τεθοπότая. Ну, пойдем на гэтага боса, якой там у Байлвотера мне гэтага пакою не даваў. Ну, бліжэй сюды, но насамрэч я бы просто так, тут бы посидела. Давно? Sono amarei. Да? Мгм. Вітаю. А. Она хотела затестить просто готовую вилку.
Нехта. Так, я зараз думала знову повернуться у Белхард поглядеть. Мабуть, тут яшчэ одна новая доставка адчынілась, но я яшчэ бы хотела бы. Только я не памятаю, дзе гэта. Дзе вось быў канцэрт, дзе мы перамаглі вось таго жэўжыка якой, аля актор. Там была сцэна і вось гэтае вось усё. Толькі я, шчыра кажучы, не памятаю дакладна не ў, а мабыць, у Цытадэлі. Не ў Цытадэлі. Магчыма, дзесьці ў доках ён быў. Ну, я вельмі дрэнна памятаю, дзе ён тут быў. Тут штосьці трэба паглядзець, што тут я адзначыла. Тут увогуле не памятаю. А, тут, мабыць, данж той. Не памятаю нічога. Ну, гэта не гэта. О, вось сюды трэба схадзіць. Карацей, у діпдокі і потым паглядзім. Не, я ўвогуле не памятаю, дзе гэтая сцэна была. Дзесьці тут, мабыць, тут. Чого не памятаю. Ну, будем разом не памятать. Ну, не тут. Не. Мабыць, канешне, ён дзесьці тут у Underworks. Ну, не, мне падаецца, не. Раней ён быў дзесьці вось тут вось. Ну і не ў Греймары. Капец. А, вось. Ладно. Я тут уже убачила место, где у нас вот тут вот можно подняться наверх, так что идем сюда тады. Можно вот так, сюда поглядеть, что я тут отзначила. Упс. Тут что, храма? Ой, не, почекайте. Ось гэта добрая рэч. Ну, мабыць, гэту пабудуем, чаму бы не. А дзе гэтай? Medina Flora. Ладно. Зробім ще один. Та мені треба... Скільки ще? 100.
Ну ладно, давайте 120. Some minutes. Some minutes. Што мне з гэтым зрабіць? Нічого. Вау! Меня забили. Упс. Потім туди тут зараз направо одразу.
Ладно, раз уж тут такие яны лютые. Мабуть, ось скамейка ближей до їх. А нема. Ну ладно. Давайте подрыхтуемся тогда, да? Гідно на гэтых апошніх двух памярэць. Не зачиняйся. Я тут уже была. Вітаю, Михась. Так, ну найближайшая гэтая станцыя гэта вось тут, вось так, што мы вось так, вось так, вось так, вось так. Потым пойдзем на сцэну, паглядзім, будзе ли там штосьці новае з-за нашых новых здольнасцей. Не ведаю, пра якіх братоў ты гаворыш, у мяне ўсё яшчэ вось тут эту цытадэль трэба пайсці. Ну, тое, што тут вось былі двое танцораў, так, забіла. Астатнія не ведаю.
Ну, гэты дзвон у мяне вельмі даўно. Я ўпершыню, калі патрапіла ў гэтую лакацыю. А, так, тых я забіла. Я ўпэўнена, што забіла на стрыме. Карцей, так, забіла. А шорткат толькі зараз ты іх адчыніла? Не, шорткат гэта я вось тут вось проста бложку. А тут уже ўсё было адчынена. Чаму яна не падстрыбнула? Я же вот націскаю. Яшчэ на одну. Так, все гэта можна прыбіраць. Так. Мне зараз далі новую, ну, то бок паляпшэнне гульні на гэтай ліры, таму мне цікава на сцэне штосьці новае будзе або не. Мне падаецца ў Сілксонгу. Там кожны стрым Сілксонг, платына Сілксонг. Дарэчы, калі я пройду хутка Сілксонг, то я ўзімку... у меня есть одна гульня, дзе мне просто аднаго трафея не хапае да платыны. І можна яе тут прайсці на стрыме. Гэта за адзін або за два стрыма максімум яна праходзіцца. І заадно гэта будзе і платынавы стрым, і... Ну, такой... Ну, у меня не будуць все трафеі на стрыме, толькі вось гэты апошні, но... Ну, гэта будзе штосьці. Ну, апошні і платына. Два будзе. Сілксонг на 87% пройдзена. Гэта добра. А там яшчэ потым True Hunter. Не ведаю, што такое True Hunter. На дадзены момант не хачу ведаць. Сюди. Калі нас там заб'юць, но тут не бегчы. І две спідраны, якія я пакуль, можа, і ніколі не буду рабіць. Адзіны спідранерскі трафей, якой я зрабіла, гэта на PS3 Іко. Вось. Ну, паспяхова зрабіла. Гэта вось так, PS3 Іко. І больш ніколі. Дарэчы, Last Guardian я ж намагалась таксама зрабіць. Я тут была раней? Так, была. Не, нічого. Калі б толькі адзін абавязкова зрабіла, а на 100% за 30 гадзін штосьці не вельмі цікава. А, на 100% гэта так, гэта ўвогуле вар'яцтва нейкае. Так, ну тут нічога не адбылося. Дарэчы, я тут ужо сустракала гэтую аўтаматоншу. Яна тут ужо мне дапамагала у адным баю. Не цікава, я яе сустрэну яшчэ дзесьці або не.
Гэта як недаліну памацніла. Гэта не памацненне, гэта аксесуар. Вось ён. Spider String. Пашырае эфект недаліна. Ну гэта я не ведаю. Гэта, мабыць, для чагосьці для гэтага. Для сюжэта. Вітаю, дзед, з прышоўшым, калі каго не віншаваў. Таксама віншую цябе і всех гледачоў. У меня быў просто стрым 31-го, дзе я ўжо там всех віншавала, просто я яго не апублікавала, таму што там мы глядзелі анімэ, і я не хачу, каб мяне страйканулі за гэта, таму што японцы могуць. Ну, мы на беларускай глядзелі, но ўсё роўна. Ой, я хотела перагнаць гэтую круглую штучку. Я ж у гэтай гульні адпачываю, бо я такі гульні з цяжкасці прыношу, рогалік мяне юшыць. Насамрэч я адпачываю, таму што для мяне, напрыклад, вось калі мы не на фоне праходзім, для мяне складаней, таму што я намагаюсь перакладаць, а там дафіга дыялогаў, вось гэтых проста напісаных, но ўсё роўна. У меня гэтыя бясконцыя ідэалогіі, якія трэба перакладаць. Ну, не трэба, я сама себе такое зрабіла, но ўсё ж таки, калі гледачы тут глядзяць. Ну, такое. Вітаю, Локі. Так. Тебе таксама. А тут я просто бегаю, змагаюсь, то бок адключаю мозг у нейкім сэнсе. Так. Пойду пагляжу, мабыць, яшчэ одна доставка некая новая будзе. Потому что астатнія я уже усе парабіла. Амаль все, кроме вось той апошняй у флітопе. Ну, яна просто дзеля грашэй робіцца. Ну все, то бок там няма ніякага сайда. Нічого. Ну вось, у Бонботом і Санка. А, яны тут розныя кожны раз, да рэчы. Ну гэта просто дзеля грашэй выконваць. Не ведаю, хачу ли я гэтага. А ты спрабавала недаліну супраць не. Я занадта хутка. Прынясі. Ну зараз паспрабую, можам паспрабаваць. Чаму не прачытала з прышэўшым? А, чакаю. Прабач, Лукі. Окей. Зрозуміла. Вось гэты эфект памацняецца. Ну, а з іншага боку, навошта ён мне? Толькі ўсе бессэнсоўныя. А я думала, што гэта для... Не, а я проста прыкмеціла з гэтым яшчэ вось гэтай песні, якія NPC паюць, яны пашыраныя. То бок вось гэтым узмацненнем яны немного больш паюць, і там больш лору. Вось, мне падаецца. Неяк так. Наўсікае злогу вятроў. Мы глядзелі.
Ось, до речі, наш дом, який нам видали. Тут ось у мене різні інгредієнти, які я зустріла на своєму шляху. Отпочнуть можна. Ой, вона тут. Добре. Ми виконали квест з її, ми знайшли її майстра. Вона померла. Мгм. Яна, короче, не повернется до своих местин, тому що яны ваяры, і яны калі сыходзяць, ну, ім не дазваляюць як зараз яна павярнуцца. Ну, гледзячы на гэтае месца, яна бачыць у перспектыве, якое маленькое ўсё ж такі у іх там іх краіна, ну, або іх там народ у параўнанні з гэтым. Ну, і, короче, яна тут будзе. Все, нема тут нічого вже. Я би хотіла ўсё ж таки тут яшчэ пашукаць гэтую аўтаматоншу, тому што яна тут бегала з намі. Ну, цікава мне, карацей, дзесьці, мабыць, я знайсці яшчэ можна. Ось тут что такое цікаво. А, я ведаю, що тут такое. Тут нічого. Тут гэта двер, у якой ты просто грошы аддаеш і ўсё. А, яшчэ я ўвогуле не ведаю, што рабіць вось тут. Вось тут гэтая не пустэча, туманы. І тут рандомна генеруецца гэтая лакацыя кожны раз. Я там просто хадзіла хвілін 20. Ну, хадзіла, ну і ўсё. І скончылась усё на гэтым. А астатнім мы ўсё дадаследавалі. Вось. Неяк так. Так што, мабыць, пойдзем далей. Нават тут босса перамаглі. Цяжка. Час ісці далей па гульне. А што адбудзецца, калі я тут згуляю? Ну все, я ўсё выканала. Опа-я! Пошлите. Не сюда, тут я не хочу. Пусть тут лепей. О, вось яна зноў тут.
Калі што, анімэ нас чакае злоку за трон. Калі гэта, я не ведаю, з'еў стрым. Ладно. Что будет, то будет. Хотя... Ось цікаво, буде яна тут есть, не буде її ніде. Ладно, все. Идем далее. Пілігрим Фарлума вечнага вельмі рэдка, каб абралі кагосьці, каб знесцісь на фінальны крок. Паслухай нашае жаданне, дастаў яго, каб наверх. Каго шукаю? Вось ту Атоматоншу, якая мне тут дапамагае, вось якая зараз са мной змагалась разам. Паслухай нашае жаданне, дастаў яго, каб зайсці наверх і пабачыць свой канец пілігрыма. Ну вось, песня. Так, памятаю гэта ўсё. Ты я уже 2 раза, толькі што другой раз так было. Дякую, Локі. Пілігрым, якой трымае нашу песню у сваём панцырі, узыйдзі наверх. Прапануй свае самыя прысвечаныя сабе, нашаму свяшчэннаму сэрцу. Дякую, вялікі Локі, яшчэ раз за біцікі. Лаўка, у тебе справа? Знизу. Ну, справа так само есть. Гляди. Вось, я її сустріла тут. І ось тут унізе. Ось тут. Ось лавка одна, другая, третя. А знайшла я її ось тут. Ось. Яна сійшла. Ніяк так. У Санклау? Ну, добре, добре. Ходімо. Та ось ровно там буде. А то скамейка.
Тут нічого. А. О. Сустрэція є у высокіх пакоях. Добра, пойдзем. Апошняя аўдыенцыя. У Хай-Холлс. Дзесьці тут сказалі яе сустрэць. Так, ну вось тут мама здесьці яму. Ага, вось. Ой. Нет. Угу, зараз тут заховаюсь. На всілякий випадок. До речі, тут яшчэ конік хадзіў. Нічого не адбываецца. Я прийшла. Я думала, что я отказываю на твою замову, як, ну, что ты мяне заклікала сюда як сяброўку або сябра, або як мінімум як дапамогу. Но зараз, калі мы стаім тут у гэтым месцы разам, я адчуваю твой намер. Ты хочаш падняць свой клинок супраць мяне? Я твой энемі? Я твой вораг тады? Абарона святой цытадэлі і галасоў, якія яе напаўняюць. Гэта вечны доўг сентынелаў. Знішчэнне — гэта неабходны лёс всех тых, каго паглынуў шоу. Якой шэпчы ім. Тады ты думаеш, што мяне таксама ён паглынуў? Што я таксама раб гэтым бледным ніцям? Я думала, што ты больш разумееш, чым іншыя. Мой шоўк — гэта мой асабісты, і гэта мая воля. Не ўпэўнены гэты сентынел. Адначасова і праклёная, і безграхоўная, ты мне падаешся. З шкадой гэты сентынел павінен пратэставаць моц твоей волі. Добре, что я заховалась. Добре.
Medicine, Uraka. Частиною твоей воли ясность я бачу. У тебя нема грахоў шоўкавага праклёну. Гэты сэнтынел не выканаў сваю задачу. Твае меркаванне ён прыме. Сапраўды ли гэта памылка адзначаная? Ты хацела пратэставаць мяне, і ты гэта зрабіла. Я меншага я і не чакаю ад сапраўднага ахаронца. Наша справа вырашана, больш нам не трэба смерці. Давай разыдзёмся сябрамі. Прими токен ордена сентинелов як сябр. Давай разойдемся. Я не разумею, что гэта. Раньше гэта трэба было снять, ну ладно. Ён выкарыстоўваецца, калі хіляеце. І ён трымае... то бок, калі я хіляюсь, ён выкарыстае вось гэтае вось. Адзін. Ну ён адразу зламаецца. Ну гэта адзін хіл бескаштоўна для мяне. Як я зразумела. Што мы гэта зрабілі? Цікава павярнуцца зараз у гэтай... У Сен-Клау, мабыць, яна там будзе дзесьці. Мабыць, набыць штосьці. Маску там нейкую. Ця маска нам не патрэбна зараз. Калі б гэта была апошняя, то я б набыла, а так яна далёка не апошняя. Або там нейкі ключик, я не ведаю. Оце. Ладно, пойдемте. Ходема.
Ну, до речі, я тут сустракала, як говорю, коніка, і мені цікаво, мабуть, тут так само його квест десь притягується. Тобто я його ось тут десь уже зустріла. І ось тут. Кретей. Ну ладно. Як есть, так есть. Все, идем. Идем на босса, сказала я, и пошла отрымливать по шапце. Так, заховаемся. Ну, мне подается, что тут будет босс, я не ведаю докладно. Может, я на тут есть были? Не, не, ну ладно. Так. Магчыма, давайте 2 хвилины перапынку и поедем на самый верх, глядеть, что там за пачвары насядзіць, всеми там кіруе. Вось гэтае вось усё. Вось. Зараз павярнемся. Так. Так.
Не забылись Локи заховаться. Пробачьте, что долго, я просто такая за водой сходить, а потрапивши на кухню, зразумела, что я хочу есть. Ось. Так что было, покидала, урод, и все, и побегла назад. А, лайно, я забыла поменять амулет. Ладно. Живиться не только водой треба. Я люблю воду. Не, мне не треба скипать, пробачте. Так, ну она ж легкая. Звичайно? Так, звичайно, холодно. Так. Так, ну, вось гэта мне не патрэбна. Хаця трэба было зараз бы паспрабаваць на ёй, ну ладно. Ну і гэта мне будзе карысна. Гэта не, гэта не. Вось гэта хай будзе. Вось гэта таксама можна не браць. Ну, я паспрабую вось гэтую яшчэ раз. Я не бачила вогонь, що там відбувалось. Я її просто забрудфорсила. Нарешті так не спробувала. Віншую, павук. Нарешті я відчула, як ти жалишся. І ти побачила правду моєї моєго жалкого пустого панциря. Ленара. У тебе заўсёды быў гэты водар, дзіця. Ты не жук,
твоё жыццё, народжанае з ніці. Жыццё ты вельмі шчырае. Гэтае слабое, празябаючае існаванне, гэта было не жыццё. Гэта проста абалочка, якую так зрабілі, каб яно сябе паводзіла як дзіцё. У тебя ўжо мусіць быць 9 масак, дарэчы. У мяне 8, мне падаецца. Ну, паглядзім зараз. Твоё было жыццё вельмі бледнае. У тебя хоць было жыццё бледнае. Не памыляйся, твоё унікальнае стварэнне, не памыляй сваё унікальнае стварэнне з яго адсутнасцю. Я бачыла, як іншыя рабілі гэтую памылку. Ну так, яна лейстады, яна прыкладна як Hollow Knight у першай часткі, то бок ён таксама быў створаны, і вось гэта ўсё. Плаце тут міласць, павук, ад цябе. Не будь такой брыдкай. Працягвай, лезь наверх і далей. Ты заслугавала сваю аўдыенцыю з Divine, з бажественнасцю. Сустрэнься з Святой Маці, якая такая жорсткая, што зрабіла мяне, сваю дачку. Пасля ўсяго, насамрэч яна цябе хоча, не так ли? Все, мы далее идем. Ладно. Это босс? Лепш чыстае дзіцё, чым яны. Лепш, як это? Лепш слабое дзіцё, чым яны. Тое, якое будзе жадаць нашага абуджэння. Так, трафейчык. Лепш звар'яцелае дзіцё, чым ніякага. З нашага шоўку дзіця народжана як гэта, лаяльным да нас, ну то бок преданым да нас. О, все шоўкавыя сердца. Это плюс одно сэрца было. Тады я зразумела, што Вайтвордзе даў мне той вораг, той босс. Таму што я не прыкмеціла, а ён, магчыма, даў плюс гэтае. Плюс да здароўя. Тады пытанне, я ж магу ўсё яшчэ набыць маску. Усе 3 сэрца ўсё ў цябе. Якія сердца? 3 маски. Просто чаму я тады магу набыць яшчэ маску у гэтым, у краме? Это моё пытанне. Неяк не прыгожы праход нейкі.
тут. Гэта тэрмінус. Ён тут. А у Г? Што у Г? У гэтай, у гандляркі ёсць, можна набыць яшчэ частку маскі. Я пра гэта мала на ўвазе. Гэтым у Бастец. Гэта у Blasted Steps слева знайшла маску. Мне падаецца, я знайшла маску. Вось тут есть. Ну, я тут была. Вось. Не знайшла. Ладно. Просто раз вось у меня зараз же быў трофей, не максимум масок, або мне падалось. Крейдл. Як яе? Колыбель. О, нас вот такое же несли сюды. Вітаю, Нірнерем. З наступіючым ужо 26-м годам віншую. А, максимум 10. Добре. То бок мне бы сюды принесли вось у гэтай клеткі. Я бы сюды так вышла. Мапа. Ну, давайте. Так, я вось сюды прайшла, сюды. Так, ну давайте унизу все поглядим. Что тут есть? Паводле механікі нагадвае гульню Оры. Так, я гуляла толькі ў першай Оры, но я бачу, што так яны абодве метроідванні. Ткач у 8-й часткі. Ласт апошні з іх роду. Ужо стары, ну, карацей, стары ўзросту яго выследзілі і взялі яго у Сант-Сі-Вейст. 7 кортисорс, 7 сопровождающих, 7 кортисоров, 9 сопровождающих знішчено, загублено. А шпульки усе? Не, шпульки докладно не усе. Ткач у 8-й часткі, апошняй зі свайго роду, вельмі дрэнная рана ў яго, смяротная, выследзілі і ўзялі ў Black Barrens. 4 карыстора і 1 рід страчаны на гэтай місіі. Ткач, то бок там была, яны уверху былі у 8-й часткі, то бок па крыві у яго 1/8 ткачоў ёсць. І ён апошні з свайго роду, зноў яго выследзілі, і ён камусьці служа, выследзілі і взялі под сетёвсціл, под город Сталі. 8 картістара і 12 суправаджальнікаў былі страчаны. Што, нічога сапраўды няма? Так.
штосьці буде. Twitch прапануе мне адключыць бакларошак рэкламы, адключаць, ты атрымлівала штосьці, калі глядзець рэкламу. Праблема ў тым, што рэкламу паказваюць толькі ў краінах, мне падаецца, у добрых краінах, з якія, карацей, не пад санкцыямі. То бок у Беларусі і так няма рэкламы, нават калі ты адключыш адблок. Вось. Так што ты яго адключыш, і я ўсё роўна нічога не атрымаю, калі ты пра гэта, но цябе не будзе гэта прыходзіць. Вось. А калі ты, напрыклад, у нейкай Польшчы, не ведаю, то тады у меня з аднаго 10-2-3 гадзіннага стрыма мне 4 цэнты трапляе з гэтай рэкламы. Ну, таму што не все ж там глядзяць з краіны добрай. Быццам хтосьці спіць або б'ецца сэрца. Ничего, только шел. Ладно, видно. Ну вось, з Локі мне 4 цента і трапляецца. Шорткат. Угу. Ну что, пойдем на финального босса. Ну, магчыма, финального босса, но поглядим. Гэта сапраўды выглядае як фінальны босс, прабачце мяне. Чалендж. Ладно, давайте. Бабушка шоуку. Ладно. Ну, прабачце, но нагадывае Radiant чымсьці мне. Зверху. Угу. Ну, тое, што яна 2 хп адразу здымае, гэта, канешне, дрэнна. Так, гэта сюды. Гэта сюды.
Ну, больш нічога тут не дапаможа з гэтых, сапраўды. За мінулы год зарабіла 2 цэнты на рэкламе, нічога не выводзіў. Вось так вось бачыце, якія заробкі неверагодныя. Аж 2 цэнты. Спокойно. Мы забили одного з самых складаных боссов у гульні. З ёй праблем у нас не павінна быць. Я ж ведаю, што гэта не... Не конец. Вось гэта лайнота. Дышим. Давай. Воу, сколько мне масок, сколько мне шоку.
усё ў павуціне. Бо гэта проста стала бачна ўся яе павуціна. Воу. Звяжыце великую маці. Сур'ёзна, мы гэта зрабілі? Звяжыце великую маці шоўк і свяжыце яе сілу. Якое ж мяса. Всё, мы прайшлі гульню. Так, дрэнная канцоўка, Лейс сама стала чымсьці дрэнным, но... Но мы гэта зрабілі. Мы дайшлі до конца. Мы бачым тытры, всё. Ачыўку мне далі. Не платыну, но у стамі няма платыны. О, вось гэты босс. Не, ну насамрэч, ведаючы Hollow Knight, я думаю, што мы паспрабуем зараз на добрую канцоўку штосьці знайсці. Рассемрую. Дзякую, што даследавалі свет Сілксонага. Давайце сустрэнемся зноў на шляху наперад. Будзеш на сапраўдную канцоўку праходзіць? Буду, відавочна. Ну, паглядзім. Расцягваю спіну. Так, 46 гадзін 58 хвілін. секунды. Адчынена рэжым стілсоўна. Няма рэвайваў. Смерць перманентная. Ультыматыўная челендж. Бо пачынаеш все спачатку. Так. Давайте крейдл. Так што мне рабіць? Пачынаць новую гульню? Або гэтую? Павяртацца. Ну, цяпер пытанне, я не ведаю тады, што рабіць. Ну, у сэнсе. Вітаю. А, ён мне штосьці кліча. Так, п'ю вады. Это адчуванне, што час амаль настаў. Трэба ўсе дадатковыя квесты зрабіць. Так я ўсё зрабіла, што было. Мне падаецца, ўсё зрабіла. У меня адчуванне, што час амаль прыйшоў. Так, белы рынгер, званілка. Ты і яна, хто чакае там наверху. Гэта прызначаная сустрэча не стрымаецца заўсёды, гатова ли ты зрабіць свой крок і знішчыць кіраўніцу і заняць яе месца. Дзе у цябе блашына каравай зараз?
Катенстрей. У справа зверху у гэтым была у Флітопіі. Флітопія. Я ведаю. Так. Та-та-та-та-та. Я не буду хлусіць. Частка мяне жадае такой высновы. Дамінантнасць, падаецца, заложаная глыбоко ў маёй крыві. Таксама, як у той, хто там наверху зараз. І тым часам іншая частка мяне супраціўляецца. Частка overtime. І з часам я знаходжу сябе, як быццам я стаю яшчэ больш з ёй. Гэтая частка жадае не браць на сябе мантыю кіраўніцы, манарха, а яна хоча проста, каб моя свабода павярнулась і жукі гэтага каралеўства таксама былі вызвалены ад сваіх акоў. Тады толькі квесты. Разумела. Дапамагала чакры? Так, дапамагала. Ужо знайшла. Настаўніцу яна памерла, на жаль, но мы яе знайшлі. Цудоўная ідэя, про якую ты тут гаварыш, Званілка. Вызвалены свет. Не адно жаданне, якое ў мяне было. Ну, я так не здзіўлен, што ты пра гэта гаворыш. За ўсю твою дапамогу я бачу ўжо ўсё відавочна, і ты ўсё яшчэ у цябе ёсць унутры гэты кіраўніца, то бок каралева. І погляд ткача. Но амбіцыя гэта дзікая, іншая, адрозніваецца ад усіх. Калі ты ўжо даведаўся пра мае жаданні, сэр, і падзяляеш нейкія часткі яго, можа, дапамажыце мне ў гэтым канфлікце? Так, магчыма, так. Я амаль не магу яго, каб распавесці, но у меня ёсць ідэя, такая вельмі рэдкая. Вы ведаеце нейкі метад? Я здагадваюсь. Шлях, каб пабачыць, каб убраць манарха, і каб я таксама вызвалілась ад яе праклёну. Так, я і тое, што залішылась ад моей сям'і, гэта пастка нейкая за здольнасцямі цытадэлі. Той, хто пайдзе далей, чым проста яе звязанне. Ты проста будзеш паляўнічай, каб гэту пастку паставіць, каб атрымаць. Короче, калі у тебя будзе такой гэтай калі у тебя будзе дастатковае жаданне паспрабаваць, не жаданне і воля. Мне просто не хапіла з блочкамі гэтымі паразмаўляць, бо навошта? Может, паразмаўляю яшчэ? Я з імі всеми размаўляла. Шоўк і душа. Вось яшчэ адзін сайт. Дапамажыце мне, сэр, калі ваша паска прывядзе да свабоды, мяне і вашай краіны. Я сапраўды, мабыць, абяру яе зарабіць. А што зараз ад мяне вы патрабуеце? Цябе патрэбна будзе знайсці моц маёй сям'і. Званілка, мы 3 жука, якія ўсё яшчэ жывы. Мы тут по гэтаму каралеўству раскідаваны, і адзін бедны кузен або кузіна памерла у балотах гнілых. У кожнага ёсць сіла,
вельмі вар'яцкая для цябе, яны яе аддадуць. Карацей, або калі ў іх не будзе гэтага выбару, яны аддадуць, або калі там ты іх прымусіш. Для апошняй часткі рытуалу мне таксама будзе патрэбна руна, якая у цябе ёсць, якую ты зараз несеш. Вось гэта інструмент качоў, вось гэтая рэч. Калі ты ўсё знайшла, усе часткі, я запытаю цябе перадаць гэта ўсё мне. Merci. Так, я адчыніла шлях наверху і перамагла дачку, маці, дзіця манарха. Яна сама сябе знішчыла напрыканцы, і яе панцырь панцырь гэтаму сцвярджэння. Яна была народжана толькі з шоўку, пляцёнага вельмі моцна. Тое, што гэта ўвогуле магчыма, я бачыла жыццё звітае з шоўку да гэтага, но вельмі маленькія, амаль як это, амаль адгалоскі, ніколі такое не бачыла. Так, белы рынгар, званілка. Ты забіла тое яшчэ цуд. Ну, у яго былі як это? У яго былі і недачоты або памылкі, хоць штосьці. Ад яе трэба было трымацца далёка. Я дзякую тебе за тое, што ты яе забіла, но со всеми гэтымі з усімі гэтымі ворагамі, якія зараз абудзіліся і разлаваліся, у нас жукоў шансы невялікія. Вот, я ж могу маску набыць яшчэ одну. Ладно, возьму эту. Не ведаю навошта, но возьму. Так. Мне засталась душа Мейден, девы и отшельника. Мне падаецца, адчыннік гэта вось тут вось ён, вось гэтая вось. Каралавая вежа, мабыць, тут таксама штосьці будзе. А дева, не ведаю, дзе дева. Можа быць. Дзе ён яшчэ расказаў? Mosslands. А дзесьці дзе? Вось, Мос, Крото. Яго сястра гэта вось гэтая вось. Вось яна? Ладно. Ну, пойдем шукать. Ой, не сюда.
Трэба будзе паставіць гатэль. Ой, поставить компас. Ой. Мгм. Was Не, не сюды. Значит, яна не яго сястра. Якія светы за гэтым. Гэта форма такая крупкая, якія міры далей. Нашы адчуванні безгранічныя. Жыццё. Вітаю, Коваль, дякую. Ну, теперь великое пытанне, дзе яго гэтая сястра. А, мабыць, гэта тая старая, якая нам дапамагла на самом пачатку. Зараз мы яе знойдзем. Калі сюды пойдзем. Знову душить той Silksong. Мы толькі што прайшлі яго на дрэнную канцоўку. І зараз ідзем на добрую. Так, руйнує життя цілий купі жуков. Так, осолода. А тут был босс. А тут мы были? Ладно, были. А питание, почекайте, а можно? А. Угу. О! Дякую велике за фоллоу. Так, у меня вельмі глючать алерты. Пробачьте. Або гульня, або алерты. Што могло здарыцца дрэннага і без таго?
Мы пройшли. Розтягую спину. Добре, добре. Зараз. Мадам, я повертаюсь, каб шукати вашу моц. І ви мені допомогли виробити пастку. З допомогою так само ваших братов і сестер зверху цитаделі. О, Chapel Maid її звати. Угу. А так, палеоніче, так ти перездоліла. Так ти все ж таки старого гэтага. Ну, карацей, таго брата і яго. Штосьці яму сказала, што ён тебе дапамагае. Я ведала, што гэта адбудзецца, адчувала. І я вельмі радая. Астатнія з моей сям'і вельмі доўгі час правялі сумуючы, дзесьці просто забіліся ў куткі або памерлі ўвогуле. Но не я. Я заўсёды думала, што нельга просто прымаць тое, што адбываецца і ўсё. Калі яна наверху не спіць. Лепей змагацца за свабоду, і ў гэтым змаганні лепей, ну, карацей, лепей памерэць у вагне, чым не змагацца за свабоду. Охо. Так, а пытанне апошні, дзе ён будзе? Ну, я думаю, гэта там злева, дзе я паказвала. Ну, лепей відавочна запытаць у гэтага. Бабка выйдзе выдае базавыя рэчы, так. Ну, я ўсё ж такі тады зноў у Сан-Клау. Там запытаю яго, калі ён скажа, што гэта у тых змёрзлых вышынях. Тады туди і пойдем. Пакуль не. Вот проте там бабка живая, ви всі думаєте. Я ведаю все. Добре, що я зараз його запитала. Ось він нам розповів, де його дядька, і ми ведаємо, де він. Все, а так би я полезла туди наверх, в ту локацію. Півгодини би лезла. Так нічого не отрималось. Ужо такі тэхналагічны сусвет. Ну гэта а-ля супертэхналагічнае каралеўства. Ну що тебе трэба? Ой, так зноў раб тут шукае штосьці. Я чуў яго жаданне гэтага света вызваліцца, так? Разам з маім племяннікам, так. Падаецца, ён так не скапаў, каб цябе запытаць. Вы не дапаможаце, жук? Гэтая пастка, якую ён плануе, ёй трэба моц. І мне падаецца, што у вас яе хапае. О не, я дам яе. Не ў надзеі, што ў цябе ўсё атрымаецца, ба, у гэтым ёсць маленькі шанец. Я дам яе цябе проста, каб пабачыць, якую энергію яно вызваліць. Столькі душы знойдзена і сфарміравана.
пакаленне яе, все будзе страчана. Лепей дадзім яму шанец пагарэць. Так, ну все, мы собрали все души. Тады не трэба блошак турбаваць. Давай мне зомби збіраць. Красліня. Угу. Так. Насамрэч, я ўпэўнена, я ўсё яшчэ не знайшла всех блошак. Это так ладно. Я могу понабывать их мапы. Ну, давайте так паспрабуем. Сэр, у меня ёсць вось гэтыя рэчы, якія вы запыталі. Зрабіце мне гэтую пастку, і мы вызвалім гэтую краіну. Аддаць. Знайшла ўсё, званілка, тады прыяднайся да мяне і давайце паглядзім. Я запытаю і твой шоўк, і твои клешні для таго, каб яе пабудаваць. Зроблена, усё падрыхтавана. Я іду цяпер яе закладваць. Нават калі яна там будзе, лепей... лепей не думаю, што там все просто так пройдзе. Яна будзе адчуваць тое, што яе, гэты клінок твой. Яму трэба будзе зрабіць усю працу до таго, як гэта... як яна... як это... до таго, як пастка снап спрацуе. Я такое яго і чакала, сэр, і я гатова. Давайце яе, ставце яе, я хутка падыйду да вас. Так, ну что, паспрабуем яе пастку. Або мы идем сюды и доробим все с блошком. Ну, набудем весь мапу блошек и будем ходить просто шукать всех блошек. Кто як, кто за что. А, я думала, меня забрали вось гэтую рэч, а гэта не гэта, гэта іншая была. Ну і добра, што забрали. Ну, не добра, а добра, што карацей. У меня ўсё добра, гэта галоўнае. Што мы самый вось хадавы аксессуар не забрали у меня. Пройшла вельмі доўгі шлях, званілка. Выканай все жаданні, выратуй жукоў. А, ты выконваеш жаданні, ратуй жукоў. Нават маю сям'ю пераканала штосьці зрабіць. Пастка выстаўлена зверху, наша моц
у гэтай ніці. Тебе можа падавацца, што гэта нейкае дрэннае вырабніцтва, но яна моцная. Дастаткова, каб Бога падавіць. Ты і твая сям'я зрабілі... дапамаглі мне, сэр. Я дакажу, што ваша вера ў мяне... Я дакажу вашу веру ў мяне у сустрэчы далей. Добра, прынесі ўсё свае найлепшае, карацей, зрабі, званілка. Прызаві нашага найвялікшага бледнага Бога, заразі яе і яе ў пастку пакліч. Калі кантакт будзе зроблен, карацей, і трэба будзе песню згуляць, каб гэтая пастка спрацавала. Ну, ты пабачыш усё. Ладно. Ну, зараз мне падаецца, мы з першага спробы яе не заб'ём, таму што яна цяжкая, я ўжо забылася, як яе тут забіваць. Бачите, забылася. Нет, не тая кнопка, не тая кнопка, не тая кнопка. Я натиснула не ту кнопку. А все. Фух. Я випадково кружочок натиснула, отравила трикутник. Это Void? Вау. И она все что-то выжила.
не глядела телефон. Ось так ось. Руин надо было. И там что-то типа лезло дрэнное. Ну, коли Эйда выжила, то и мы выживем. Гульня Тим Черри. Ну, еще раз поглядим. Тут коротенькие вельми титры. Это добро. Это была сапраўдная концовка? Хто ведае? А ёсць несапраўдная. Ладно, не, я маю на увазе вот трушная, ведаеце, такая супер-пупер концовка. Угу. 47 годин 26 хвилин. О, Абіс. Як это? О, штось цікаве. Карацей, вось Void, гэта вось гэтая чорная штука з першага хлона, это яна, как падаецца, зараз усё паглынула. У меня няма сейва, яна нават мой сейв паглынула. Як не соромно. Натискаю, натискаю, натискаю. Это эпилог. Что это? Там нема часу ніякого. О, вось мы упали, выжили як ада. Туди, де ми з Лейс змагались. Третій акт. У-у-у. Абіс, бездань. Увязаться. Новая мета пасля падзення. Паглядзіце, што здарылася з Фарлумом. У меня все мои речи забрали.
То штосьці мне дрэнна. Угу, тут мы грали на гэтым. Вытрымаць песню. Хотя мне падаецца, мы там штосьці сабе зламалі. Шо за камон? Все натягиваются. Помираем на мобах. Ну ладно. Тебе треба ее скончить. Ну все, у нас тут новая гульня починается. А что вы хотели? Хотели скончить гульню? Ха. Як там сказав могильщик? Зараз пойде м'ясо. Яны аж меня трутивают. Подлагивая. Так. Мой интернет упал, пробачьте.
І ўсё яшчэ ляжыць. Хоць гэты застаўся такім жа. Ось так моєму інтернету зараз. Яка срань. Шерма вижила. Вітаю, червона дева. Наши молитвы были услышаны. Ты в безпеке. Маленькая Шерма, что тут здарилось? З нашим прибежищем, нашим домом. Это тое, што засталося ад яго пасля вялікі разлом пачаўся. Зверху быў такі жудасны гук, усё траслося і развалілася. І чорныя ніці, або вось гэтыя шупальцы, пачалі з яго выходзіць. Багата пілігрымаў было забіта у гэтым усём. Магчыма, цябе б таксама забілі, ну, ты б таксама памерла, калі б нейкія пілігрымы не знайшлі б цябе і прынеслі бы цябе сюды да нас. Чорныя ніці. Я, мабыць, разумею іх, адкуль яны. Мне трэба паразмаўляць са старым назіральнікам за цытадэлью. Ты ведаеш, дзе ён? Ён цябе заставіў сваю вопратку? Так, ён наказаў мне назіраць за гэтымі всеми, хто тут залішаюцца. Ён сказаў, што ён павінен перагаварыць за сваёй сям'ёй унізе. Унізе. Тады яны пайшлі ў самы ніз, каб схавацца ў іх знішчанай чапел, знішчаным свяцілішча. Мне трэба да іх. Дзякуй, Шерма, будзь у бяспекі і паназірай за гэтымі пілігрымамі. Обновлена задача. Так, давайте знову поставим наши речи. Ось так. А где? А ось. Да. И все. Ось так. Здарилась наша святою цитаделью. Я ніколи у своєму житті такого не бачила. У такі часи ми повинні допомагати один одному.
Копать глубоко, дороженькая. Угу. И ты мне кошт не гэта. Угу. Меньше не зробиш, дякую. Total tunnel. Што гэта за новы жах на нас тут перакінуўся? Гэта свежае наказанне за нашы грахі? Або яшчэ одно выпрабаванне, каб пацвердзіць нашу веру? Wait. Гэта не адно з іх добры жук. Гэты жах... У гэтым жаху няма твоей вины. Трымайцеся разам, я супакою гэты жах. Яшчэ адзін карацей зараз выйшаў. Ой, пастравила нема. То бок тут улева і у самый низ. Покой з коралу. Ты не бачиш, що тут відбулось? Ну, тут все добре. Міхась Гринша душить до платини хіба. Гринша до платини? Ну, що буде? Тут повсюль готово. Гринша гуляє, та я зрозуміла. Ну, гэта моцна будзе. Що здарилось з Сейрой? Блин. Не цікаво, а що тут буде? Ну ладно, потім. Зараз. Идем рятовать Эйру. Тільки спочатку. Зробимо. Ось так. Угу. Nintendo Даяр. Что такое? Лица мои, нечто завопил из них. Ну так, есть такое. Поглинальник звоночка. О, нагадывай мне.
бачу. Але історичне створення. Ну, так. Не випадково, і он там 3 починає. Який цуд просто. Это, конечно, бається в концовку, то я ще. Я тут больше помираю, чем на том финальном боссе.
Божухна. Чому так тяжко? Ну, вы бачили? Ну, вы бачили, куда меня затиснули.
Старий твар. Кліч Біслінгау. Трымайце верх і трохкутнік. Капуйце гукі вось гэтага эйры, карацей, і прызывайце Біслінгау і павяртайцеся разам да іх маці. То бок яны мяне заўсёды змогуць павярнуць. Так, ну тады. Так. Угу. Ну что, пойдем по сюжете. Тут уже ничего нема, здається. Яны з нами. І хвилину. Так, ось цікаво, ось так. Вау. Я змогу зараз хутко повертатися до фаст-травелу. Ладно, що тут яны? Величие. Там было дороженьки Фарлу. Вырастут у нас. Сломалась. Нишиное святилище. Трусы, тут вы хаваетесь. Ой, я не поспела дочитать, пробачьте. Это и улитки. Яны были у першым. Знаете, так. Улитки-шаманы. Ты выглядаешь незадоволенный. Старая. Мы толькі зрабілі, як ты запытала, так? Пастка спрацавала і істоту паглынула. Вы привязали яе да гэтай бездані, да войда. Ой, не гуляй тут у дурную. Тебе было вядома. Тебе было вядома, хто мы. Ну, ты ж здагадывалась, так? Як яшчэ мы маглі, мы спадзявались, каб затачыць аднаго з бледных.
або каб яе вось так вось паглынула так проста хутка і эфектыўна. Тады вы моцна не далічылись. Белы рыцарь, яна таксама пала са сваёй моці. Гэтыя землятрусы, так? Мы адчулі іх моц, нават тут. Так, што маці супраціўляецца цемры, каб выратаваць дзіцё? Hasbin? Я так і думаю. Я павінна сысці ў бездань унізе і пабачыць ясна усю праўду. Як добра. Весь Фарлум падзе ад яе гэтага. Ад яе вось гэтага, ад яе траскі. Hirunari. Магчыма, но я не буду проста сидзець і назіраць за гэтым. Докі за пячорамі косткі. Там я бачыла нейкае, як казаць, ну штосьці, што можа пайсці ніжэй. Вельмі моцны званочак, ну або колакал, якой быў пабудован для таго, каб уніз спускацца. Мне толькі трэба да яго дайсці. І аператар, каб ім хтось кіраваў. Я пайду даследаваць докі і пагляджу, што гэта будзе значыць. Ты будзеш первая за гэты век, хто пойдзе так глыбоко, старая. Гэтая прастора под намі залішаецца вельмі небачнай, нават нашай сям'і. Kadesve. Дзеля гэтых глыбін я падрыхтована больш, чым іншыя. Я дасягну аснову гэтай краіны, падмурак гэтай краіны і даведаюсь праўду гэтай новай катастрофы, якую мы разам выклікалі. Землятрус Kadasama. ён знішчае весь Фарлум. Калі бездань не паглыне яго, па-першае. Відавочна, вы бачылі іх, чорныя ніці, якія тут усё знішаюць. Цемра лезе ўверх, апантаныя. Яна апантала шоўк маці манарха. Шляхі Фарлума больш і раней былі небяспечныя, но цяпер яны ўвогуле непраходныя. Усім, хто і выжыў, трэба проста схавацца і маліцца. Калі можа быць іншы канец гэтаму, я яго знайду. Tamirian. Маці, магчыма, сябе зрабіла кокан з ніці нават падчас таго, як цемра яе паглынала, так што яна зноў будзе ведь шоўк. І гэта зараз вельмі моцна яе выматвае, і яе душа і зносіцца. Ну, якой яшчэ выбару яе залішаецца. Гэта апошні апошняе, што можа зрабіць паміраючы Бог. Гэта яго, як казаць, апошняе дзеянне у гэтым бязглуздае.
но яна хоць супраціўляецца. І гэта знішчыць ваше каралеўства. О, душэўная моц у роспачы, страчанае каралеўства, толькі простой жук. Хавайся і чакай. Гэтыя шляхі, наша моц. Ага. 5 масак, якія, як это, у спіралі душу трымаюць. Broken Boil. 4 каменя з гэтым, з ненавісцю, з запечёнай ненавісцю. Знішчаная пудра, штось такое. 3 панцыра, свежыя ад падзення пілігрыму, у якіх ёсць, якія содзяржаюць і якія стареюць. Ладно. Быццам там штосьці ёсць. Ладно. Немного неприемно, что музыки нема. Сказала я, и дрянная музыка почалась. Так, ну что, мне сюда. Спробуем. Ничего не изменилось. Ладно, якой нічого, паўсюль гэта шупаецца. Дочка Каваль. Это чорныя землятрусы, якія цяпер знішаюць гэтую краіну. Я хачу іх падавіць у іх істокі. Под возерамі вагню. Ты жадаеш сысці так глыбока, вострый жук? Сапраўды, гэтыя докі апантаныя. У гэтых доках ёсць інструменты, якія тебе дапамогуць гэта зрабіць. Но мы не можам дапамагчы. Гледзячы на тое, будзе ли Фарлум знішчан або не, наша мэта прывязвае нас дасюль заўсёды. Ну, можешь запытаць майго вось сябра. Сэр, мне трэба спусціцца ўніз пад возера вагню.
Ёсць колакал для дайвінгу, і падаецца, я змагу у ім гэта зрабіць. Мне трэба яго адчыніць і аператар, каб адправіць яго ўніз. Адзін з адзінак тут, у каго ўсё яшчэ ёсць свой розум, гэтая роль павінна быць выканана мой. Не можаш паглядзець, я тут справай займаюсь, міс. У меня няма часу на гэта ўсё. А бяры, каб дапамагчы мне, або вся твоя праца хутка пойдзе, карацей, ні да чаго не прывядзе. Гэтае каралеўства знішчаецца. Гэта нельга ўжо. Калі нічога не зробім, то гэта адбудзецца. Калі ты жадаеш, каб твоя праца і твоё жыццё прыцягвалась, ты павінен дапамагчы мне зараз. Так усё так дрэнна, так? Спадзяюсь. Калі гэта тое, як усё тут ёсць, то я вам дапамагу. Сустрэнемся ўнізе, побач з колакалам, паглядзім, падрыхтуешся ли ты да сходу ўніз. Я не ведаю, ісці мне ўніз або не. Дарэчы, мне падаецца, я ведаю, што можна зрабіць. Мне трэба экіпіраваць. Не гэта. Або не. Ладно, пайшлі. Паглядзім, што тут.
міс, ну як у вас справи? Тут мне багата ўсяго трэба было тут. Трэба назіраць за рознымі паказчыкамі, но падаецца, ўсё працуе. Казвин? Ну я магу паспрабаваць вас накіраваць уніз. А у тебя няма ніякага досведа ў такім транспарце і ў такім кіраванні? Ні ў каго няма, міс. Те, хто раней туды ўніз дайвілі, яны ўжо даўно памерлі. Або былі прокляты. Так што няма ні аднаго жывога жука. І зараз тут няма і не было даўно жывога або глупага такога жука, каб паспрабаваць гэта. Ну, да гэтага моманту. Я буду працаваць як магу. Больш абяцаць не магу, баюсь. Ну, добра, што вось тут усё было пабудована на совесць, на сумленне. Цяпер нам толькі трэба маліцца, што ўсё вытрымае. Вось ключ, з якім ты патрапіш уніз, устав яго, і калі ты будзеш гатова, ну, тады я тут усё падрыхтую. Так. Ну, я як мінімум пагляджу, що там. Фадасна. Так, все, я хочу пойти далей. Сядьте, и мы притягнем. Некий Bioshock Infinite, только у іншы бок, не вверх, а вниз. Пожухна. Ретрив способаў. Паверніце, калі магчыма, або сыходзь, калі магчыма. Казвин? Сэр, вы меня чуеце? Тут штосьці здарылась у гэтым зламаным стане. Я больше не магу ім падарожнічаць. Паверніце яго наверх, калі вы можаце, но унутры мяне не будзе. Пазнаю з першага Hollow Knight гэтыя ракушкі. І гэтых ворагаў. Вспомнилось мне, что ввогуле Silksong это же повинен был быть DLC бездань. DLC до першого Hollow Knight. Я не побачила.
Дякую. О. Болюче. Мабуть, нема. Не вельми болюче. Ось я тут і прийшла. Бок я пішла по низу, тут ще можна було поверху пойти. Добре, будемо бігати. Где я? Я тут прийшла отсюда.
чорнае каменнае яйцо, сфарміраванае до народжання фарлумя, реліквія древнего мінулага, гістарычны, просто, карацей, гістарычная штука. Яна реагує, старечі. Было налево пойти. Ладно. Можно и не налево. Руна, на якой бездань намалявана. А, мапа. Дома. О, трэба злева збегаць, паглядзець, што там налева. Знішчы наш страх, знішчы наше жаданне, каб больш не пакутаваць, бездань ачысці нас. Не штосьці зусім там інтэрнэт, так? Того дрэнна працуе. Ну што зрабіць? Белорусские интернет-провайдеры не могли подумать, что весь праздники будут, и люди будут сидеть дома и сидеть в интернете, глядеть фильмы. Нет. Это никому в голову не прийде. Такая мысль. Глупая, вельмі глупая мысль. Тут ты ляжешь, монарх, так глубоко поглынуты, і ўсё яшчэ ты да жыцця, карацей, трымаешься до жыцця. Дазволіш ли ты сваёй краіне быць паглынутай гэтым чорным усім, каб абараніць толькі яе? Павук, даражэнька, як прыемна цябе тут бачыць, прыйшла з візітам? Ой, тут так одиноко на этом, на самом дне света.
Я не падзяляю твайго сарказму, дзіцё. Твае маленькае паўстанне зараз і прывяло да гэтага калапса гэтага каралеўства. Дазволіць цябе выжыць, гэта было мае паўстанне, павук. Я адмовіла сваёй маці тваю шоўкавую моц. Я выйграла. Цяпер яна можа вось там біцца і увогуле празібаць і ведаць яе жалкай і ведаць, што яе жалкае зламанае дзіцё гэта выклінкала гэтую рану смяротную. Возрадуйся і дазволь усяму гэтаму супакоіцца. Вітаю, Вержа. Я не дазволю. Я ўжо назірала, як адна краіна памерла. І гэтая роля, я ніколі больш яе не буду граць. Пакуль я жыву, і ў меня будзе моц супраціўляцца, гэтае каралеўства і гэтыя жукі ў ім, яны не падуць, не памруць. Павук. Якой дзіўны абразец ты. Твоя бойка, ты б'ешся і б'ешся. І нават, не назіраючы на тое, што ўсё роўна гэты свет працягвае знішчацца побач з табой. Фарлум і яе жукі все будуць знішчаны ў попел. І ўсё яшчэ ты будзеш працягваць махаць сваім клінком. Магчыма, ёсць шлях, каб гэта не здарылася. Я знайду схаваную моц, кветку, якая адганяе цемру. Гэтыя уліткі. Дзякуй вялікі, так. Віншую з стрыкам, утры стрыма. Гэтыя уліткі таксама вінныя ў гэтым усём. З іх гэта яны выкарысталі і выклікалі гэтую войт. І цяпер яны дапаможуць мяне, каб яе знішчыць. Я павярнусь дзіцё, і калі ў меня будзе моц яшчэ ніжэй спусціцца і вызваліць гэтую краіну ад тваей маці, ад ніці тваей маці. Так, павярнуцца ў Фарлум. Ой. Нет.
We've nest Absolom. Гніздо ткачов Absolom. Ага. Світак, у яким войду ось гэтаму дадаюць форму. Яно будзе паглынаць все рэчы. І ў гэтай форме яе прыроду відавочна можна пабачыць. Так, а тут што? Не. Дочка далёкай краіны. Та-та-та-та-та. Привяжи свою моц до нашей. Шелковый полет. Ага. Ой. Тут наша улюбленная нічого. Так, тут може бути. Та-та-та-та-та. Гэта да вас дапаможа назіраць на далёкія расстаянні. Теперь меня вниз, ось тут знову все проходить. Потому что тут же я не могу, так, не могу. Больно.
Нічого. Ми ще навчаємося. Мені цікаво, що тут. Шорткат? Шорткат сюди. Наши панциры у гэтай цішыні твой голас, у цемры твоя форма. Мы вышэй, хто бачыць твои пошукі, наши панциры прагнуць твоих абдымак. Я зараз зроблю ось так. Ой. Ну, я чинила шорткат.
Окей. Фух, все, я станулась уже. Это бачно. Так что зараз вылазим отсюда. Не, я хотела отчинить сукенку. Я тут помру. Тоже нема шортката. Як так-то? Ось так-то. Ладно, все, вылазим отсюда. И все. Стояли. Ай, тут занадто багато шипов.
Не випадково. Ні. Тут нема простори для помилки. Просто. Яны такія, ведаеце, зрабілі тытры. І вось, то бок, звычайным людзям хопіць вось гэтага вось. Маю на увазі вось гэтай дрэннай канцоўкі, ўсё. А тых, хто любіць пакуты... Вітаем сюды.
Все, меня заховали. Ладно, так, усё, треба закругляться. Ой, зараз туди. Я просто у Боунботом прийду і там уже заховаємося. Або тут. Давайте тут. У меня уже все немає ніяких сил ні на що. Ой, дякую всім, хто глядів. Віншую з Новим годом і колядами, як завсюди. Ось. Куда пойдем? Пойдем у рейд. Я пойду відпочивати. Глядзець, дарэчы, вельмі дзіўныя справы серыял. Я не глядзела апошні сезон увогуле. Так што зараз паглядзім, што там. Ой. Так. Дзякую всем за прагляд. Мы калісьці працягнем гэта вось усё. Дзякую з тым. Вось, ну, у тэорыі мы тытры ўжо зрабілі, то бок усё, што мы зараз робім, гэта як дадатковая канцоўка, можна так сказаць, апцыянальная. Сайт-квест, вось. Так што не ведаю, калі мы працягнем гэтую гульню. Ну, калісьці дай працягнем. А на дадзены момант все, идем у рейд. Все, дякую всем за прогляд. Давайте. До побачення. Коляда.
вийшла п'яна, гей,